Сергей Михалок атрымаў 4 гады калоніі. Гомель выводзяць з чарнобыльскай зоны. Якія льготы страцяць жыхары? Забарону на выезд з Беларусі больш не праверыць онлайн. А 22 тысячы беларускіх прадпрымальнікаў і кампаніяў могуць стаць банкрутамі праз украінскія атакі на расійскія склады Wildberries. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». З 4 да 8 жніўня жыхары менскіх мікрараёнаў Малінаўка і Сухарова могуць адчуць пах мазуту. Паводле Менскэнерга, гэта звязана з планавым тэхнічным абслугоўваннем абсталявання мазутнай гаспадаркі на Менскай ЦЭЦ-4. У энергетычнай кампаніі супакойваюць, пах будзе нямоцным і з'явіцца толькі на кароткі час. Ніякай пагрозы для экалогіі і здароўя жыхароў гэта не нясе. Прадпрыемства перапрашае менчукоў за часовыя нязручнасці. Аднак такія рэгламентныя работы неабходныя, каб цеплаэнергетычны комплекс сталіцы працаваў надзейна і без перабояў. Сапраўдная батанічная сенсацыя ў Гомельскай вобласці. У заказніку Будакашалёўскай навукоўцы выявілі надзвычай рэдкі лішайнік, які раней ніколі не сустракаўся ў Беларусі. Усяго ў свеце вядома толькі каля 20 месцаў распаўсюду гэтага віду, пераважна ў Злучаных Штатах Амерыкі і некалькіх краінах Еўропы. Пры гэтым на адным беларускім дубе даследнікі налічылі каля 400 пладовых целаў. На думку навукоўцаў, знойдзеная ў Беларусі папуляцыя гэтага уразлівага віду з міжнароднай чырвонай кнігі можа аказацца адной з найбуйнейшых на ўсёй планеце. Следчы камітэт завяршыў расследаванне гучнай справы ліфцёра, серыйнага забойцы, які паляваў на жанчын і дзяўчат-падлеткаў у канцы 90-х гадоў. З 1996 да 99 года у Віцебскай, Магілёўскай і Менскай вобласцях нападнік учыніў 9 забойстваў і 2 замахі. Мужчына высочваў ахвяраў каля дамоў і нападаў на іх у пад'ездах ды ліфтах. Раскрыць серыю забойстваў праз 30 гадоў дапамаглі сучасныя тэхналогіі. Эксперты аднавілі поўны геном забойцы паводле біялагічных слядоў з 90-х. Справа перададзеная пракурору. Фігуранту пагражае пажыццёвае зняволенне або смяротнае пакаранне. З сайту Міністэрства ўнутраных справаў знікла паслуга онлайн-правярання абмежаванняў на выезд з Беларусі. У ведамстве патлумачылі, што гэта не тэхнічны збой, а вынік новага указу, які нібыта ўзмацняе патрабаванні да абароны звестак у базе. Цяпер даведацца, ці ёсць у вас забарона на выезд за мяжу праз інтэрнэт немагчыма. Зрабіць гэта можна толькі падчас асабістага візіту ў аддзел у справе грамадзянства і міграцыі паводле месца жыхарства. УМУС абяцаюць падаваць такія звесткі цягам аднаго працоўнага дня. Урад выдаліў Гомель, Лельчыцы, Лунінец і яшчэ больш за 170 паселішаў з пераліку тэрыторыю пацярпелых ад аварыі на ЧАЭС. Паводле пастановы, больш як 560 тысяч чалавек з 1 студзеня 2027 года афіцыйна будуць уважацца жыхарамі чыстых рэгіёнаў. Змены істотна ўдараць па сацыяльных гарантыях. Так, жыхары Гомеля страцяць права на льготнае санаторнае лячэнне, першачарговае месца ў інтэрнатах для студэнтаў і падоўжаны дэкрэтны адпачынак з 27-га тыдня цяжарнасці. Бясплатнае харчаванне ў школах захаваецца яшчэ да чэрвеня 2027 года, пасля чаго скасуюць і гэтую норму. Новыя чарнобыльскія пасведчанні выдаваць больш не будуць. У Беларусі плануюць стварыць акадэмію інтэлектуальных тэхналогіяў, спецыялізаваны цэнтр для рыхтавання кадраў у галіне штучнага інтэлекту, квантавых тэхналогіяў і лічбавай прамысловасці. Праект абмеркавалі сёння ў палацы Александра Лукашэнкі. Чыноўнікі плануюць, што новая установа не мусіць стацца звычайнай БНУ для выдачы дыпломаў. Галоўны акцэнт зробяць на прыкладных распрацоўках і стварэнні ўласных тэхналагічных развязанняў для эканомікі. Дакладныя тэрміны стварэння акадэміі і правілы прыёму пакуль не названыя. У ноч на 4 жніўня украінскія беспілотнікі атакавалі складскія комплексы ў Ленінградскай і Маскоўскай вобласцях Расіі. Камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Броўдзі пацвердзіў паражэнне чарговага мегахабу маркетплейсу Wildberries у Красным Бары. У Падмаскоўі пад удар трапіла прамысловая зона, пашкоджаныя склады, электрападстанцыя і адміністрацыйны будынак. Паводле папярэдніх звестак, у Маскоўскай вобласці 5 чалавек загінулі, яшчэ 6 атрымалі раненні. Украінскі бок заяўляе, што за апошнія 18 дзён былі атакаваны 15 складоў кампаніі Wildberries, 13 з якіх цалкам згарэлі. Пра серыю маштабных атакаў на склады Wildberries у Расіі пад пагрозу банкруцтва апынуліся больш за 22 тысячы беларускіх прадпрымальнікаў і кампаніяў. Маркетплейс адмаўляецца кампенсаваць страты, спісваючы ўсё на форс-мажор, у той час як агульная сума знішчаных тавараў дасягае $3 мільярдаў.
Менскі сталічны саюз прадпрымальнікаў тэрмінова звярнуўся да ўраду з патрабаваннем умяшацца ў сітуацыю. Бізнэсоўцы сцвярджаюць, дамовы падпісваліся з беларускай юрыдычнай асобаю, таму спасылкі на надзвычайныя падзеі ў Расіі незаконныя. Супольнасць заклікае ўлады падключыць дыпламатычныя рычагі на найвышэйшым узроўні і дапамагчы сабраць доказы для калектыўнага пазову супраць гандлёвага гіганта. У Менску ўжо трэці раз пройдзе музычны фестываль «Альфа-джаз». 15 і 16 жніўня парк Горкага ператворыцца ў галоўную джазавую пляцоўку сталіцы. Музыка будзе лунаць у парку з 14 да 22 гадзіны. Арганізатары абяцаюць насычаную двухдзённую праграму з удзелам як мясцовых артыстаў, так і замежных выканаўцаў. Акрамя сцэны для гасцей абсталююць вялікі фудкорт, рэлакс-зоны і фоталакацыі. Уваход на фестываль, які праходзіць пры падтрымцы Менгарвыканкаму, будзе цалкам вольным для ўсіх ахвочых. Беларуская чыгунка папярэджвае пра часовае змяненне ў руху цягнікоў на ўчастку Менск-Ворша. Змены будуць дзейнічаць з 10 па 13 і 17 па 20 жніўня ў сувязі з будаўнічымі і рамонтнымі працамі. Змены закрануць саставы міжрэгіянальных і рэгіянальных лініяў. Некаторыя цягнікі пойдуць паводле абноўленага графіку альбо іншага маршруту, а асобныя рэйсы скасуюць. Пасажырам рэкамендуюць загадзя правяраць расклад на сайце чыгункі, у мабільнай аплікацыі або на нумары 105. У Менску вынеслі завочны прысуд заснавальніку гуртоў «Ляпіс Трубяцкі», «Брутта» і «Дрэздан» Сергею Міхалку. Менскі гарадскі суд прызначыў музыку 4 гады калоніі агульнага рэжыму. Міхалка прызналі вінаватым у знявазе Александра Лукашэнкі і распальванні варожасці да сілавікоў праз відэаролікі ў сацыяльных сетках. Справу разглядалі ў парадку спецыяльнага вядзення, бо музыка даўно з'ехаў з краіны. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.